Привітання, даражэнькі. З вами я, Змитер, и 8-я частка романа Сергея Писецкого «Богам ночи ровные». Кто не хочет слухать мой трындеж, а любить одразу роман, коли ласка в описании, тись на тайм-код и поехали одразу главу слухать. А для остатніх пару слов про эту главу конкретно, що ж її такого цікавого. Є у кожного в житті люди, які чому-то лічать себе видатнішими такими психологами і впевнені, що інших можуть читати аж на 90%. Пролічити діяння чоловіка, емоції. Я такого так само ведаю, як мінімум, одного чоловіка. Ну и, скажем так, эта глава довольно конкретно рассказывает, наколькі эти люди мають рацию. І є інші цікавостки. Подобається цей формат? Став подобайку. Пиши комент, ці зустрікались такі люди в твоїм житті. І що ти на этот конт думаєш. І підписуйся на канал. Поехали! 8-я частка. Дзённік романа Забавы. Менск, 5 травня 1923 года. У мяне ўжо ёсць пасведчанне і начны пропуск. Я важная фігура, наглядчык Менскай управы поштавых тэлеграфаў. Працую надалей у акумулятарнай. Ужо трохі пазнаёміўся з працай і магу самастойна дзяжурыць. Мае калегі самыя зацікаўленыя ў тым, каб я як найхутчэй навучыўся ўсё рабіць. Усе вельмі хочуць 4-ю змену. Відаць, ад аўторка я пачну дзяжурства. Я прапанаваў дзяжурыць не штодзень, а раз на 4 дні, цэлую пару. Гэта ідэя ім вельмі спадабалася, бо пасля дзяжурства можна будзе мець 3 вольныя дні. Можа, мне удасца гэта прабіць? Тады я мог бы часам выязджаць з месца ці нават у выпадку патрэбы схадзіць за мяжу. Я ўжо прызвычаюся да сваёй новай ролі і свайго выгляду. А часам, са слязамі ўдзячнасці на вачах, сапраўды пачуваюся дзіцём, што смокча грудзі савецкай мамы камуны. Нічога, што грудзі гэтыя вельмі няхлюйныя і шчуплыя, а матуля мае мноства фаварытаў, якім удаецца высмактаць з яе болей. У мяне іншыя мэты. Таму мне і аблізвацца салодка. Некалькі разоў я хацеў пайсці да Брагіных. Аднак вырашыў адкласці гэта пакуль. Маё становішча не стабілізуецца. Пазней нечакана з'яўлюся туды, і калі пакойчык у спадарні Жарскай будзе вольны, здыму яго. Пакуль далей жыву ў Данеўскай. Пасля той першамайскай ночы жывём мы вельмі добра. Яна мяне ні ў чым не абмяжоўвае, ні аб чым не распытвае. Яна вельмі тактоўная і разумная. Зусім не навязваецца, але я ведаю, што яна сапраўды мяне любіць. Хацела вучыць мяне палітэканоміі, але я адмовіўся, саслаўшыся на нестачу часа і цікавасці да такіх рэчаў. Купіў 2 пары вайсковай бялізны, коўдру, падушку і шмат розных дробязяў. Гэта будзе багаж, з якім я пераеду да спадарні Жарскай. Іначай мой прыезд выглядаў бы трохі дзіўна, а я не хачу узбуджаць ніякіх падазрэнняў. Учора вечарам пайшоў на кватэру Юзафа Двалінскага, але заспеў там іншую сям'ю. Даведаўся, што Двалінскія ў пачатку красавіка пераехалі ў вёску. Я б вельмі хацеў пабачыць спадарню Ядвігу, але не ведаю, як яе знайсці. Зрэшты, і часу на гэта няма. Цяпер чакаю з'яўлення Антона. Тады моя сітуацыя канчаткова праясніцца. Маё цяперашняе становішча падаецца мне дзіўным. Падумаць толькі, што я распачаў усю гэтую гісторыю з легалізацыяй у Саветах адно дзеля Ліскі. Бо трэба прызнаць праўду. Думка пра яе была рухавіком маіх апошніх учынкаў. А можа, гэта каханне? Сапраўднае каханне. Я сапраўды не магу гэтага патлумачыць. Ведаю, што ўвесь час думаю пра яе і прагну яе. Іншыя раманы мінаюць, не пакідаючы заўважных слядоў.
А гэты запомніў сабой усё. Мяркую, што насамрэч каханая жанчына можа замяніць мужчыну ўсіх іншых жанчын і захапіць яго сапраўды цалкам. Мяркую так, прачуваю, але не ведаю гэтага дакладна, бо маё пачуццё да Ліскі пакуль мне самому да канца не яснае. Гэта нейкая туга, летуценне, боль. І калі б не воля, якая дыктуе мне, што рабіць, я б туды ўжо пайшоў, але мушу моцна трымаць сябе ў руках і рабіць всё згодна з разлікам. Я пераканаўся, што нельга сабе ні ў чым рабіць патуранне, бо праз гэта слабне і гібее характар. А я мушу, не гледзячы ні на што, быць гаспадаром сабе. Іначай я б не здолеў добра працаваць. Я часцяком разважаю пра тое, колькі розных гульняў я гуляю, колькі роляў выконваю. Тыя людзі, якія мяне ведаюць, маюць пра мяне гранічна супярэчныя ўяўленні. Ніна Андрэевна думае, што я непрактычны хлопец, па вушы ўлюблённы ў тэхніку. Старкоў думае, што я здольны халодны нягоднік, гатовы дзеля кар'еры прадаваць нават найбліжэйшых сяброў. Новыя таварышы тэхнікі думаюць, што я шчыры добры хлапчына. Брагіны думаюць розныя, але ўсе яны памыляюцца. Афіцэры на мяжы думаюць, што я звар'яцелы смяротнік, які фанатычна любіць Польшчу і слепа ненавідзіць бальшавікоў. Начальства з выведкі думае, што я няўрымслівы авантурыст, які працуе дзеля прагі ўражанняў, лёгкага заробку і каб дакучыць бальшавікам за зазнаныя ад іх крыўды. Калегі з выведкі думаюць па-рознаму, але ўсе мяне любяць і бязмежна мне давяраюць. Усе гэтыя людзі, ад Ніны Андрэевны пачынаючы, са свайго пункту гледжання маюць рацыю. А што я пра сябе думаю? Гэта найскладанейшае пытанне, але пастараюся адказаць смела, шчыра, не зважаючы на амбіцыі. Здаецца мне, што я ўсяго толькі легкадумнае, шчырае дзіця, шалёна прагнучае да жыцця і гульні. Перадусім, чароўнай, незвыклай гульні, якая паглынае цалкам. Пішучы пра тое, што пра мяне думаюць розныя людзі, з якімі я маю дачыненні, я збіраўся напісаць яшчэ пра адну катэгорыю людзей – кантрабандыстаў. Аднак з пэўных прычынаў не хачу закранаць гэтай тэмы. А цікава, што падумаюць пра мяне тыя людзі, якія гэтыя старонкі прачытаюць? Мабыць, што я вар'ят. Можа, таксама не надта далёка ад праўды. Але галоўнае, сябры, я не дурны. А калі ўвесь час раблю глупствы, то мне так падабаецца, незважаючы на тое, ці гэта падабаецца іншым. Менск, 8 траўня 1923 года. Сёння маё першае дзяжурства. Я прыйшоў на змену Карнеўскай. Пры канцы яна дапамагла мне запісаць у часопісы групы акумулятараў і пайшла. Застаўшыся адзін, я адчуў нешта накшталт гордасці. Я гаспадар такога важнага аддзелу, як акумулятарная. У маіх руках лёс усіх лініяў сувязі. Адным рухам магу ўсё спыніць. Самі ўявіце, прыемна ж. Будучы супрацоўнікам выведкі сваёй дзяржавы, адказваць за спраўнае дзеянне камунікацыйных нерваў ворага. У першай зале акумулятарнай, якая адначасна і дзяжурская, налева ад уваходу стаіць мотор Бенца. Пасярэдзіне дынама-машына. Гэта на выпадак аварыі электрастанцыі для вытворчасці ўласнага току. Я магу за колькі хвілінаў знішчыць ім усё, але я раблю адваротнае. Я даліў 2 групы акумулятараў, правяраючы, каб паводле арэометра было 22 градусы шчыльнасці. Вальтметрам спраўдзіў дзейснасць паасобных групаў. Пасля ўзяўся за кніжкі пра тэлефонныя апараты Бадо і Г'юза. Калі хтосьці ўвойдзе, адразу ўбачыць. Карысны працаўнік, рыхтуецца на механіка. Зазваніў тэлефон. Каб ты зубамі званіў. Пазнаю голас механіка Беняроўскага. Апараты Бадо сталі. Даць ток.
Терминова. Слухаю. Показываю язык. Бадо. Якая ж гэта група? Ага, 6. Мацаю контакты на размеркавальным шчыце просто пальцамі, не шчыпле. Імчуся да шафаў, засцерагальны дрот спалены. Выпраўляю пашкоджанне і правяраю групу вольтметрам. Працуе. Сила току нормальная. Вяртаюся ў дзяжурку і падаю на канапу. Эх, як прыемна. Я ўжо карысны член савецкага грамадства. На ноч падсоўваю абабітую чорнай царатай канапу да тэлефону, зачыняю дзверы на ключ і спрабую заснуць. Але дзе там? Толькі заплюшчу вочы, бачу розныя паскудствы. Першамайскі парад, палітрук Савеня, армянінская збеку. Не заснуў. Там бяруся з запісаннем. 12 гадзіна. Вчора ў гэты час я быў на вайсковых могілках. У адной алеі на лавачцы заспеў шчыльна сцэпленую парачку. Адбывалася вытворчасць будучых безнаглядных. У кішэні ў мяне былі зубіла і адмычка. Я знайшоў прыдатны для маіх мэтаў склеп, пасвяціў ваконцы ліхтарыкам, досыць прасторна. З правага боку на ўзвышэнні 3 дамавіны. З цяжкасцю дамкнуў заржавелы замок, спусціўся ўніз па сходах з некалькіх прыступак, сярэдзіне ціха, цёпла і суха. Налева 100 пачарнелых дошак. Прычыніў дзверы і вярнуўся на могілкі. Знайшоў паблізу добра схаваную лавачку і на ёй пачаў чакаць прыходу Антона. Доўгі час наўкола панавала ціша. Урэшце, каля 1 гадзіны я заўважыў мужчыну ў скурной куртцы, які спехам ішоў алеяй. Калі ён падышоў бліжэй, я пазнаў па постаці Кралевіча. 2 разы ціха свіснуў. Антон спыніўся і гэтак жа азваўся. Тады я выйшаў да яго з майго сховішча. Мы накіраваліся ў глыб могілак і там пачалі размаўляць. Тонька прынёс мне дадатак да задання і расказаў шмат цікавых навінаў. Апроч таго, ён даў мне яшчэ грошай. Ён расказаў, што пазнаёміўся ў Ракаве з 2 файнымі хлопцамі, таксама агентамі выведкі. Аднаго з іх я знаў з выгляду. Гэта быў Пётр Паланю, расеец, былы капітан царскай арміі. Другога я знаў з аповедаў калег. Ён пачаў працаваць нядаўна, але адразу стаў першакласным агентам. Ягонае прозвішча было Харыўскі. Пра яго Тонька адгукаўся асаблівым захапленнем. Хлопец крамень. Выглядае як дзяўчына, але якія вочы. І ўвогуле кляса. Толькі п'е не надта. Табе трэба пазнаёміцца з ім. Тонька прынёс мне 2 бутэлькі спірту, адна была напалову пустая. Поўную я схаваў у склепе, а распачатую мы пачалі дапіваць да канца. Я сказаў Тоньку, што ў склепе, калі здарыцца непагадзь, будзе наш схоў, і даў яму адмычку. Зараблю сабе новую ў акумулятары. Тоньку схоў у склепе спадабаўся. Тут можна нават паспаць. Натуральна. Тут і ўдзень мала хто ходзіць, а ўначы зусім спакойна. Антон хацеў як найхутчэй пайсці з гораду, каб за рэшту ночы адысці як мага далей ад Менску. Ён збіраўся наступным вечарам перайсці мяжу. Таму пайшлі ў кірунку Слабодкі і там развіталіся, дамовіўшыся сустрэцца ў наступны панядзелак. Я ўсё думаю, як бы мне знайсці надзейнага чалавека, праз якога я б мог падтрымліваць сувязь з інфарматарамі ў іншых гарадах. Трэба самому вырывацца часам з Менску і хутка адведваць інфарматараў. Добра, што хоць дзяжуру што 4-й дзень. Вярнуўся дадому каля 3-й, пракраўся ў сад, прычыніў незамкнёнае на засаўку акно і ўлез у залю. Ціхенька распрануўся і паклаўся спаць, дабраслаўляючы душы Ніну Андрэевну і палітрука Савеню за тое, што тут так добра і бяспечна пачуваешся. Канец 8-й часткі.
шановное спадарство, калі падабаецца моя чытанка, подписывайтеся, калі ласка, оставляйте хоть які-небудзь коммент. Ну, напрыклад, наколькі вы оказываліся правымі, наколькі малі рацыю адносна тых людзей, пра якіх нешта думалі. І подписывайся на канал. Да пабачэння, да новай часткі, а магчыма і іншых ролікаў.